Кніга Ешуа, раздзел 7. Сыны ж Ізраэля парушылі прыказанне і ўзялі рэчы праклятыя. Бо Ахан, сын Хармі, сына Забдыя, сына Зары з пакалення Юды, узяў нешта з рэчаў праклятых, і разгневаўся Господ на сыноў Ізраэля. І калі Ешуа паслаў з Ерыхона людзей у Гай, што каля Бет-Авена, ва ўсходняй частцы горада Бэтэля, ён сказаў ім: «Ідзіце і разведайце зямлю». Яны, выконваючы загад, агледзелі Гай. І, вярнуўшыся, сказалі Ешуа: «Хай не ідзе ўвесь народ, але хай пойдуць 2 або 3 тысячы чалавек і знішчаць горад. Не турбуй увесь народ, бо вельмі мала ворагаў». Дык выбралася каля 3000 ваяроў, якія зараз жа кінуліся наўцёкі перад жыхарамі горада Гай, што забілі з іх каля 36 чалавек і пераследавалі іх ад брамы аж да Себарыма і забівалі іх на спуску з гары. І ўстрывожылася сэрца народа, і як вада разлілося. Тады Ешуа разадраў адзенне сваё і ўпаў тварам на зямлю перад каўчэгам Господа, як ён сам, так і ўсе старэйшыны Ізраэля, аж да вечара, і пасыпалі попелам свае галовы. І сказаў Ешуа: «О Господі Божа, чаму захацеў ты пераправіць народ гэты за раку Ярдан, каб выдаць нас у рукі амарэяў і загубіць? О, каб лепш заставаліся мы за Ярданам. Господі, што маю сказаць, калі бачу, як Ізраэль уцякае перад ворагамі? Пачуюць хананеі і ўсе жыхары зямлі, і, сабраўшыся, акружаць нас і сатруць імя нашае з зямлі. І што ты зробіш для вялікага імя твайго?» І сказаў Господ Ешуа: «Устань, чаму ляжыш тварам на зямлі? Ізраэль зграшыў і парушыў мой запавет, які я з імі заключыў, і ўзялі сабе тое, што было праклятае, і ўкралі гэта і затаілі, і схавалі паміж сваіх рэчаў. І сыны Ізраэля не змаглі ўстаяць перад ворагамі сваімі і ўцяклі ад іх, бо яны падпалі пад праклён. Не буду я больш з вамі, пакуль не вынішчыце з сябе праклятага. Устань, ачысці народ і скажы ім: ачысціцеся да заўтра, бо вось што кажа Господ Бог Ізраэля: праклён у грамадзе тваёй Ізраэлю. Не зможаш устаяць перад ворагамі сваімі, пакуль не выдаліце праклён з грамады вашай. І заўтра раніцай будзеце падыходзіць па адным па вашых пакаленнях, і пакаленне, на якое Господ пакажа, хай ідзе па родах сваіх, і род, на які пакажа Господ, хай ідзе па сем'ях сваіх. І сям'я, на якую пакажа Господ, хай ідзе па адным чалавеку. І той, хто будзе выкрыты ў гэтым двурушніцтве, будзе спалены агнём разам з усім, што яму належыць, бо ён парушыў запавет Господа і дапусціўся злачынства ў Ізраэлі». Такім чынам, устаў Ешуа рана і расставіў Ізраэль па пакаленнях яго, і паказана было пакаленне Юды. Калі яно па родах сваіх ішло, быў паказаны род Зары. Паставіўшы таксама і яго па сем'ях, ён знайшоў сям'ю Забдыя. Раздзяліўшы яго сям'ю па асобных членах, ён знайшоў Ахана, сына Хармі, сына Забдыя, сына Зары з пакалення Юды. І сказаў Ешуа Ахану: «Сыне мой, аддай славу Господу, Богу Ізраэля, і прызнайся, і скажы ты мне, што ты зрабіў, не ўтойвай». І адказаў Ахан Ешуа і сказаў яму: «Сапраўды, зграшыў я перад Господам, Богам Ізраэля, і вось што я зрабіў. Убачыў, бо я між здабычы вельмі прыгожы плашч з Санаара і 200 сікляў срэбра і залаты пруток у 50 сікляў вагі. І зажадаў я іх, і забраў іх, і схаваў у зямлі у сярэдзіне маёй палаткі, і срэбра пад імі». Тады Ешуа выслаў пасланцоў, якія пабеглі ў яго палатку і знайшлі там усё схаванае ў тым самым месцы і срэбра разам. І забралі з палаткі і прынеслі да Ешуа і да ўсіх сыноў Ізраэля і паклалі перад Господам. Дык Ешуа ўзяў Ахана, сына Зары, і срэбра, і плашч, і залаты пруток, і сыноў яго, і дачок, і валоў, і аслоў, і авечак, і самую палатку, і ўсе рэчы, і ў суправаджэнні ўсяго Ізраэля вывеў іх у лагчыну Ахор, дзе Ешуа сказаў: «За тое, што ты навёў на нас гора, хай Господ навядзе на цябе гора ў гэты дзень». І ўкамінаваў яго ўвесь Ізраэль. І ўсё, што было ў яго, агнём было спалена.
Таксама накідалі на яго вялікую кучу камянёў, якія захаваліся да сённяшняга дня. І адвярнуўся гнеў Господа ад іх, і назвалі тое месца лагчыною Ахор аж да сённяшняга дня.